Ззаду апошні званок, ззаду хваляванне цэнтралізаванага іспыту. У выпускніц гімназіі номер 3 Салігорска Міланы Адамович, Елізаветы Богданович, як і яшчэ ў 800 выпускнікоў, свята, выпускны вечар. Конечно, грустно расставаться с родной гимназией. Проучились тут 11 лет. Очень хороший педагогический коллектив, педагоги, администрация школы тоже очень нравится. Ребята мои, друзья, выпускники. Вот, буду вспоминать эти дни с улыбкой на лице. Планирую поступать в Брест на архитектуру. Вот, хочу стать архитектором. Конечно, нелегкая профессия, да. Надо будет сдавать три внутренних экзамена, помимо двух С, которые я уже сдала. Вот, экзамены, не скажу то, что было легко их сдавать, но все позади. Профильные предметы: черчение, математика. Вот, ну и это как-то тоже способствовало тому, чтобы я поступала на архитектуру. Дзяўчына здавала матэматыку і рускую мову. Мілана плануе паступаць на архітэктурны факультэт. Яе сяброўка Ліза на медыцынскі. Несмотря на то, что с некоторыми я не общаюсь прям как с близкими друзьями, но все равно у нас в коллективе очень дружная атмосфера. Особенно это можно было прочувствовать перед экзаменами, когда все друг за друга переживали, обнимали на удачу, и это было очень мило. Горад Салігорск пабудаваны для шахцёраў. Гэты горад прывык да бетону і строгіх ліній. Магчыма, менавіта Мілане трэба зрабіць яго найпрыгажэйшым. Якім бачаць сваю будучыню выпускніцы праз 10 гадоў? Я бы все-таки осталась в своей стране и хотела бы просто путешествовать со своими близкими. Хотела бы свозить родителей туда, куда они хотят. Хочется, да, отучиться, чтобы уже была какая-то стабильность, свой заработок иметь, потом уже думать про семью. Цікава, што гімназія нумар 3 аднолькава паспяхова рыхтуе і будучых інжынераў, і лекараў, і архітэктараў. Кожны год больш за 90% выпускнікоў паступае ў высшыя навучальныя установы. Гэта значыць, што і абедзве дзяўчыны амаль гарантавана стануць студэнткамі. Іх шлях да гэтага не быў лёгкім. Ззаду рэпетытары, бессонныя ночы і тое самае хваляванне на цэнтралізаваным экзамене. Але яны справіліся, справіліся ўсе. Мілана будзе чарціць генеральныя планы. Лізавета лячыць дзяцей і дарослых. А сёння ў іх свята, а наперадзе лета, прыёмная кампанія і потым вучоба, да якой яны рыхтаваліся 11 гадоў.